Зграбае лісце ў скверыку юнак. Пад берастам, бярэзінай, рабінай, аддадзеныя вераснем за так, зграбае лісце ў скверыку юнак. Перад суддзёю, Богам і людзьмі Чурай Маруся на падсуднай лаве і паў Палтавы сведкаў за дзвярмі. І навошта яна бязбожжа гэткае учыніла? Тады суддзя сурова запытаў падсудную Марусю Чураёўну. Не плачь, не ходи до могилы моей. Была ж такой мышастенькой, мурлатой, вось глядзі, хоть замуж выдавай. А я чакаю, да не думай, Грицю, не стану я на долю наракаць. Я ж рыцара чакаю, казака. Ноч тая, тая ласка, той парыў, усё, што мне тады ты гаварыў. Я цалавала твае вочынькі, аж покі месяц не пагас. Хай свеціць табе гэта ноченька. Апошняя она ўжо ў нас. Божачкі, заснула. Ды так заснула, быццам потонула. Садок вішнёвы каля хаты, грушы над вокнамі гудуць, з плугамі плугары ідуць, спяваюць ідучы дзяўчаты, а мацеркі вячэраць ждуць, а мацеркі вячэраць ждуць. Вязуць Марусю, людачкі вязуць, вязуць Марусю, за ногі, за гоні, дзе ж і з морам ходзяць кавылі. Вам што, са смерцю, людзі, па дарозе?